Христос Воскрес! Ми починаємо трансляцію Святої Імши з парафії Святого Яна Евангеліста Максиміляна Марії Кольби. Про хвилинку розпочнеться Евхаристія святочна. Вітаємо всіх, хто з нами буде злучатися у молитві, у своїх домах. Нехай Ісус Христос вас благословляє. Вітаємо всіх, хто у нашій країні, в Білорусі, так само за межою, разом зустрічається сьогодні в радісне свято Пасхи у супольній молитві. Хай Дух Святий вас у цьому наповняє і веде. Pan z wami. I z duchem Twoim.
браты і сёстры, на гэтай Еўхарыстыі мшы святой ва ўрачыстасць Уваскресення Пана нашага Єсуса Христа. Вялікдзень, асаблівы дзень, асаблівая ўрачыстасць, якая адкрывае нам усю моц і веліч Бога. Бога, які перамагае. Бога, які нас вызваляе з-пад улады граху і смерці. Сёння хочам выспяваць усім сваім жыццём гэта радаснае аллелуя. Праславіць Господа за ўсе тыя ласкі, даброты, якія кожнаму з нас Ён удзяляе. За тыя нашы навяртанні, якія адбыліся падчас гэтага вялікага посту, за ўсе тыя дары, якімі мы былі ўзбагачаны добрым Богам. Яны, каб годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, на пачатку гэтай Еўхарыстыі стане ў праўдзе перад Богам і перапросім Яго за ўсе нашы грахі і правіны. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшых, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наш. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой, людям доброй волі. хвалится Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володаруя небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Батько Божий, Сыне Отця, які бяреш на себе країни світу, змилуйся над нами, які бяреш на себе країни світу, прийми моління нашає, які сядеш праворучайцова, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Уцішай наше серце, узбудзім інтэнцыі, просьбы, з якімі сёння прыходзім на гэтую Еўхарыстыю. А я гэту святую імшу адпраўляю інтэнцыі, модлюцеся о Божым благословленні, усіх патрэбных ласках для смаляк Люцыяны з нагоды дня нараджэння спаўняецца юбілей 65 год. Молімся. Боже, ты ў сённяшні дзень
Праз Твайго единородного Сына перамог смерть и отчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні просім, каб святкуючы урачыстасць з мертвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця ў светле вечным. Праз Пана наша Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тавою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяния апостолов. У тыя дні Петр открыл вусны свои и сказал: «Вы ведаеце, что отбывается по всей Юдеи, починаючи от Галилеи пасля хросту, обвешанага Яном, як Бог намастил Духом Святым и моцай Езуса з Назарету, які ходил, робячи добро и оздоровляючи усіх опанованих дьяволом, бо з ім был Бог. И мы, сведки усяго, что ён зрабіў у краіне юдейской и у Иерусалиме. Яго забили, повесивши яго на древе. Бог уваскрасіў яго на третий день и дозволил ему объявиться не всему народу, але нам, сведкам выбранным сперша Богом, які ели и пили з імя пасля уваскрашэння яго з мертвых. Назвал нам обвешать народу и сведчыць, что ён призначены Богом, суддя живых и померлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Вось дзень, які Пан учыніў, будем радавацца ў ім. Вось дзень, які Пан учыніў, будем радавацца ў ім. Хваліце Пана, бо ён добры, бо навекі міласэрнасць ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць ягоная. Вось дзень, які Пан учыніў, будем радавацца ў ім. Правіца Пана узнялася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не помру, але жить буду и обвящать справы Пана. Вось дзень, які Пан учыніў, будем радавацца ў ім. Камень, откинутый будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў, будем радавацца ў ім. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, калі ж вы уваскрэслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христус, сядзіць праворуч Бога. Пра тое, што ў вышынях думаеце, а не пра зямное, бо вы памерлі, і жыццё вашае схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христус, жыццё вашае, тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Радостное свято, пасхальная хряды, верные приносят прославления
Ісус наш безвинний, поєднав зайцом нас, змив грехи провини. У богі великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, благодарить смело. Укажи, Мария, что было в дороге, у вас кровь живый он, ходе быстрый возе. Этому анёлы свідками там стали, только полотно диво пратки лежали. У вас же Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Заправды воскрес ён, это суд правдивый, смерти переможца, будь же литостивый. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пасха наша Христос, ахвяраваны за нас, тому будем святкувати у Пану. Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла, і прыбегла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады пашоў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. І другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу. І ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна скручана на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў, і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму уваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Ласка, послухайте пасторское послание ксенца арцыбіскупа Тадеуша Кондрусевича на Вялікдзень 2020 года. У воскресенні Христа задатак будучай славы. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, браты і сёстры, суайчыннікі, людзі добрай волі. Сардэчна віншую вас са святам Вялікадня, святам нашай веры і надзеі на вечнае жыццё. Гэтая праўда з'яўляецца галоўным пасланнем святаў Воскресення Христа.
Пра мы, хрысціяне, павінны заўсёды памятаць і ёю жыць. Яе актуальнасць падкрэслівае таксама і выкліканыя пандэміяй каранавірусу сітуацыя, у якой Уваскрасенне Хрыста з'яўляецца промнем надзеі, нават насуперак надзеі. Як Езус выйшаў жывы з цёмнай магілы, гэтак і мы верым, што дзякуючы Богу, намаганнем лекараў і адказным за грамадскі парадак, якім мы безмерна удзячныя за іх ахвярнае служэнне, таксама зможам паспяхова выйсці з цемры эпідэміі, якая ахінула зямлю у святло жыцця. Сёння мы павінны засяродзіць нашу увагу на тым, што адбылося ў пасхальную ноч. Праўда ў Васкрасенні Хрыста азначае, што смерць – гэта не канец, што яна не мае апошняга слова, што гэта толькі дзверы ў будучыню. Таму мы не можам дазволіць, каб гэтая праўда знікла з нашага жыцця. Яна павінна быць яго цэнтрам, і нам нельга страціць яе сэнсу. Пасха заклікае да пытанняў, на якія неабходна даць адказ. Які сэнс жыцця, якая яго мэта, дзе знаходзіцца сэрца і думкі чалавека падчас яго зямнога жыцця. Часовае жыццё на зямлі – гэта падрыхтоўка да вечнасці. Калі мы не імкнемся да гэтага, то становімся падобнымі да карабля, які сеў на мель. Карабель ёсць, але не можа плысці, а яго прызначэнне – перавозіць людзей альбо грузы. Таксама і мы, калі не засяроджваемся на галоўнай праўдзе нашай веры у Васкрасенні Хрыста, то жывём без яснай мэты. Сёння перад перспектывай нашай будучыні, якую нам адкрывае праўда ў Васкрасення, нам неабходна засяродзіцца на некаторых тэндэнцыях жыцця сучаснага чалавека. Матэрыяльная каштоўнасць, дух спажывальніцтва, задавальненні і прасоўванне па кар'ернай лесвіцы з'яўляюцца галоўнымі крытэрыямі паспяховасці сучаснага чалавека. Касцёл не супраць таго, каб чалавек жыў годна і шмат робіць для таго, каб свет развіваўся згодна з прынцыпамі сацыяльнай справядлівасці. Аднак імкненне да ўзбагачэння любым коштам можа нават ідучы па касцях іншых людзей і абагаўленне матэрыяльных каштоўнасцяў, не згоднае з маральнымі нормамі хрысціянства. Успомнім евангельскі аповед пра чалавека, які сабраў багаты ураджай і казаў сабе, што можа адпачываць, есці, піць і весяліцца. На гэта Бог яму сказаў, што ўжо гэтай ноччу забярэ яго душу, і каму тады дастанецца ўсё яго багацце. Вялікую заклапочанасць выклікае адыход ад традыцыйных хрысціянскіх каштоўнасцяў і выбар амаральнага стылю жыцця. Укараняецца секулярызм і вельмі небяспечны матэрыяльны рэлятывізм, які не прызнае абсалютнай праўды і ўсё лічыць адносным. Прапагандуецца неабмежаваная свабода без маральнай адказнасці. Калі шлях вядзе да размывання сапраўдных каштоўнасцяў і уседазволенасці. Вялікай праблемаў з'яўляецца заняпад духоўнага жыцця, найперш малітвы. Сучасны чалавек настолькі заняты часовымі справамі, што не мае часу маліцца. Цяжка зразумець таго, хто кажа, што верыць у Бога, але не моліцца і не ставіць малітвы ў цэнтры свайго жыцця. У выніку, замест таго, каб піць з крыніцы чыстай вады Божай ласкі, мы аддаем перавагу бруднай жыжы, дамешкамі секулярных і антыхрысціянскіх інгрэдыентаў. У сучасным прагматычным свеце, скіраваным на спажывальніцтва і здавальненне, дзе ўсё купляецца і прадаецца, няма месца духоўнасці, справядлівасці і маралі. Усё знаходзіцца ў палоне часовасці. Пасхальная праўда адкрывае перад намі новую перспектыву вечнасці,
бо і ми ўваскрэснем, як Христус уваскрос. Запэўнівае нас у гэтым святы апостол Павел, які ў першым пасланні да карынцянаў кажа: як у Адаме ўсе паміраюць, так у Христе ўсе будуць ажыўлены, кожны ў свой час. Першы Христус, потым тыя, хто належыць Христу падчас прыйсця ягонага. Гэтыя словы апостола народаў схіляюць нас да змены нашага жыцця згодна з Божым законам. У выніку наступаючай секулярызацыі хрысціяне перастаюць быць соллю зямлі і святлом свету. Замест таго, каб броіцца духоўным жыццём, хрысціянства становіцца пасіўным і абыякавым. Такое хрысціянства з'яўляецца хрысціянствам без Хрыста. Падчас малітвы аб вызваленні ад эпідэміі каранавірусу 21 сакавіка на пустой плошчы святога Пятра ў Рыме папа Францішак звяртаўся да свету з наступнымі пранікнёнымі словамі. У нашым свеце мы рухаемся наперад на поўнай хуткасці, адчуваючы сябе моцнымі і здольнымі на ўсё. Прагныя да заробку, мы дазволілі, каб нас праглынулі рэчы і каб мітусня звяла нас. Мы не спыніліся перад Божым заклікамі, не абудзіліся перад абліччам сусветных войнаў і несправядлівасці, не паслухалі крык бедных і нашай цяжкахворай планеты. Абыякавыя мы пайшлі далей, думаючы, што заўсёды застаемся здаровымі ў хворым целе. Цяпер, калі мы знаходзімся на узбураным пандэміяй каранавірусу моры, мы просім Цябе, Пане, дапамажы. У сувязі з маральна нездаровай сітуацыяй сучаснага свету узнікае пытанне, на якое свята ўваскрасення Хрыста патрабуе адказу. Ці мы жывем праўдай вечнай славы, якая нас чакае? Гэта сутнаснае пытанне. Калі так, то клопаты нашага зямнога жыцця набываюць новае вымярэнне, а менавіта яны не павінны весці ў рабства матэрыяльных каштоўнасцяў і амаральных задавальненняў і не станавіцца нашым Богам. Мы верым у шчаслівую будучыню і спадзяемся дасягнуць яе, бо з'яўляемся хрысціянамі. Хрост — гэта сертыфікат нашай прыналежнасці да хрысціянства. Гэта наша хрысціянская ДНК. А хрысціянства адкрывае перад намі перспектыву шчаслівай вечнасці. У сакраменце хросту мы паміраем для граху і ўваскрасаем да новага жыцця у Божай ласцы. Менавіта таму у пасхальную вігілію мы аднаўляем абяцанні хросту. Евангельскія аповеды пра ўваскрасенне Езуса сведчаць пра тое, што камень ад магілы быў адсунуты. Гэтая акалічнасць дазваляе жанчынам, якія прыйшлі намасціць яго, зазірнуць у грабніцу і убачыць, што яна пустая. Гэта таксама дазволіла апостолу Яну ўвайсці ў сярэдзіну яе і паверыць ва ўваскрасенне Хрыста. А як з грахоўным каменем, які блакуе дарогу Езусу да нашых сэрцаў? Ці мы дазваляем, каб ён станавіўся ўсё большым, ці імкнемся яго адсунуць? Мы павінны ад яго пазбавіцца, інакш Езус не ўвойдзе ў наша сэрцы і не ўваскрасіць да жыцця ў Божай ласцы, якая патрэбная для збаўлення. Святы апостол Павел вучыць: калі ж вы ўваскрэслі з Хрыстом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Хрыстус сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ў вышынях думайце, а не пра зямное. Неба — гэта нашая мэта, якую мы можам дасягнуць толькі праз Хрыста. Таму неабходна дазволіць яму весці нас шляхам нястомнага ўваскрашэння з грахоўнай магілы да жыцця ў Божай ласцы. Апагеем бязмежнай Божай міласэрнасці з'яўляецца пасхальная таямніца Хрыста. Даверымся ёй і кінемся ў яе абдымкі, каб велікодная радасць дзяцей Божых запанавала ў нашых сэрцах. Дарагія браты і сёстры, сардэчна віншую ўсіх вас са святам Уваскрасення Хрыста. Віншую католікаў і тых хрысціянаў, якія сёння адзначаюць гэтае свята святаў. Віншую праваслаўных, якія будуць адзначаць Пасху Хрыстову праз тыдзень. Жадаю ім плённага перажывання апошняга этапу Вялікага посту, Вялікага тыдня і духоўнай падрыхтоўкі да Вялікадня. Віншую ўсіх людзей добрай волі.
Няхай моц воскрослого Христа досягне усіх нас і дапаможа стаць ягонымі сведкамі. Няхай стане удзелам самотных, пакінутых і тых, хто трапіў у розныя залежнасці, каб убачылі Христа, які іх любіць і вядзе да нябеснага Айца. Няхай уваскрослы Езус адорыць нас надзеяй перад выклікам эпідэміі каранавірусу. Яна паказвае, што мікраскапічны, нябачны вірус здольны перавярнуць сучасны, моцны, адукаваны, высокатэхналагічны і ўзброены да зубоў свет з ног на галаву. Чалавек, які уяўляе сябе Бога, яшчэ раз убачыў, што такім не з'яўляецца. Таму наша адзіная надзея ў Божай міласэрнасці, якая найбольш дасканала праявілася ў пасхальнай таямніцы. Няхай Езус, пераможца злога духа, граху і смерці, падтрымлівае намаганні лекара ў службу грамадскага парадку, каб мы маглі выйсці пераможцамі з гэтай складанай сітуацыі. Няхай ён знішчыць непаразуменні, якія існуюць у нашым грамадстве, адорыць пасхальнаю радасцю, любоўю, супакоем і патрэбнымі ласкамі, каб мы маглі будаваць нашу будучыню на падмурку евангельскіх каштоўнасцяў. Благаслаўлёных і поўных надзей велікодных святаў усім вам. Гэтае свае віншаванне умацовую благаслаўленне. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Падпісаў арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Адказваючы на гэтае пастырскае пасланне, вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, адзінага Пана Ісуса Христа, адзін народ і зайц. Святло ад святла, правды ад Бога, сапраўдна, народжаны, створаны, праз якога ўсё сталася. І ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост, адпушчэнне грахоў і у гэты дзень у васкрасенне Пана, поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла, узнясём наша малітвы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду о перамозе Езуса Христа над смерцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апосталаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб уваскрослы Христус стаў для ўсяго свету дарогаю да дасягнення сапраўднага спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло уваскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Хрыстовым крыжы яны спазналі суцяшэнне уваскрослага Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб мы распазналі Христа ў людзях
якіх сустракаем кожны дзень. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся Божим благословенням, усіх потрібних ласкав для Люціяни з нагоди дня народження, який сповняється 65 років. Ciebie просим. И в тишине наших сердца проставим Богу те просьбы, интенции, с якими сегодня приходим на Евхаристию. Ciebie просим. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь с человечеством. Выслухай наши молитвы и учини, как наши учинки завжди были згодні з вірою, яку і визнаємо. Прас Христа, Пана нашого. Спасся наш Христос воскрес. Аллилуйя. Мир и радость нам принес. Аллилуйя. И Он узнали и красе. Аллилуйя. На земле спевайте все. Божую з'явив любов, аллилуйя, дивним величним Твоем, аллилуйя, сердце воду нам свершил, аллилуйя, рай небесный нам открыл, аллилуйя, Христос научает жить, аллилуйя, смерть Христовых не страшить, аллилуйя, смертью везет своего, аллилуйя, шлях открылся нам прямый, аллилуйя, там, где Христос будем мы, аллилуйя, Христос тут на земле, аллилуйя, будет всегда в вышине, аллилуйя, спасся наш Христос воскрес, аллилуйя, мир и радость нам принес, аллилуйя, трону славы и красе, аллилуйя, на земле спевайте все, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, та так само на користь нам і всьому Святому Святому. Милосердный Боже, наполненная великодной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, прозекуй Твой костел, одраджается до нового життя, и отрымливая дивосный посила, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим, Угору серце,
узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё оживляеш і свячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам на свяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у той ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама цудоўнае воскресенне небаўшэсці, і чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэту жывую святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом другими и всеми святыми,
Праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на твою нястомную дапамогу. Просім цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкава ўмацаваць у веры і любові касцёл твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па твоей волі стаіць перад табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы твоей дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца твоей хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорвае свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога. Ты ласкаво супакою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завжди вольні від граху і заховані до всілякого неспокою. Чекали сповнення щасливої надії, прийсти збавця нашого Єзуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидай вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едность. Ки живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Аллилуйя. Таму будзем святкаваць з праснакамі шчырасці і праўды. Аллилуйя, аллилуйя.
земля на славу Пана, радуйся, веселися, з радостю скрикни, земля на славу Пана, аллилуйя, аллилуйя, з радостю скрикни, земля на славу Пана, радуйся, веселися, з радостю скрикни, земля на славу Пана, аллилуйя, аллилуйя. Славте Пана у Його святині, славте Його, бо Він учинив великі отсуди, Йому допомогла Його правиця, і Його святое плечо. З радостю скликни, земля на славу Пана, радуйся, веселися, з радостю скликни, земля на славу Пана, аллилуйя, аллилуйя, з радостю скликни, земля на славу Пана, радуйся, веселися, з радостю скликни, земля на славу Пана, аллилуйя, аллилуйя. Славе Бога прославляем, Тебе, Пане, хвала вечна, небо и земля спевает, Тебе ученый конечный, Тебе, Боже, все анёлы, зими моцы и небесы, херувимы, серафимы, им хвалы вечно сносят. Святый, святый над святыми, Бог могутный и ласкавый, над землей и небом слынет необсяжность Твоей славы, и апостолы и мужи, хор пророков полных хвалы, земи мучеников мощность, отдают Тебе пощаду, услышным хоры льется по усей земли навколо. Тебе хвала з наших серцев, спев святых Твоего костола, Сына с Духом сутяжения, величайца промнистай, прославляя все створение, благодар хвалы Ты, Христе, Теки учить неспинно, спев, что славить Твои справы, Пане, ходу сих праведно, заховать нас будь ласкавый, как же выбавить
Твой Збавца наш одиный, придешь снова тую яве, обсудить людские чины. Грешным Ты не дай загинуть, будь нам Збавцем не судьёю, и омой нас от провинов дорогой своей кровью, со святыми влюбленцем заховай Твоих обраных. Пане, збав народ Твой просим, благослов Твоих подданных, шляхом нас веди беспечным у небесный Иерусалим. Не володарат вечный, мы что темно прославляем, не покинь же своего люду, Божа, без Твоей опеки. Пану веру дык не буду, осоромлены навеки. Пану веру дык не буду, осоромлены навеки. Молимся. Божа, аховай заўсёды касцёл Твой сваёй цоўскаю апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Хрыста Пана нашага. Конечно, пару таких объяваў душпастырскіх на бліжэйшыя гэтыя дні. Сённяйшая святая мша будзе вось у 13:30, вечарам ужо, так як мы запавядалі, імшы святой не будзе. Таму хто хацеў бы яшчэ далучыцца, то вось на бліжэйшую гэту святую мшу. Заўтра другі дзень нашых святаў, велікодны панядзелак. Запрашаем на святую мшу альбо о 12 гадзіне, альбо вечарам о 19 гадзіне. Будзе чыста святая мша. Мы распачалі вось гэтай літургіяй, уже учарашняй, октаву великодную. Это значит, что в ближайшую пятницу не абавязвае пост. Сама так мы памятали. Ну и наступная неделя — это неделя Божьей милосердности. Хочам похилиться над этой великой таемницей Божьей любови до кожного з нас и до Божьего пробачення. Тому запрашаем альбо індивідуально, альбо так само супольно разом подчас кожної вечорової мши да навенни та Божої милосердності. Я справді хочу не тільки вустами, але всім своїм життям і серцем виспівати Богу Тедеу, Тебе, Боже, прославляем, скласти Богу подяку за всі ті добродійства, ласками кожен з нас адорває. Стоючи ось у гэтым miejscu цяпер на гэтай святой мшы, хочу Богу дзякаваць за дар гэтых великодных святаў, што мы нанова можам разважаць, а не толькі разважаць, але перажываць і напаўняцца гэтай вялікай праўдай і таямніцай, тым, што Бог перамагае. Хочам пажадаць кожнаму з вас, каб гэтыя святы былі такім досведам, такой моцы Божай перамогі. Не глядзячы на тое, як тут так само зазначаў ксёндз арцыбіскуп, на тыя пэўныя падзеі, які адбываюцца ў свеце, які, можа, напаўняюць страхам, то ўсё ж такі хочам пачуць ад Хрыста з мёртвых паўсталага вось ягоны гэты заклік: не бойцеся, я побач з вамі, я ёсць у вашым жыцці. Таму да Бога належыць жыццё, у ім наша жыццё, у ім наша воскрешэнне. Нехай гэтая праўда напаўняе кожнага з нас праўдзівай такой радасцю і дадае кожнаму з нас надзею. Вясёлых святаў усім, не гледзячы на то ўсё, перадавайце найлепшыя прывітанні і віншаванні сваім блізкім, родным. Напэўна, будзеце яшчэ тэлефанаваць, ужо тэлефанавалі сваім блізкім, матулям, бацькам, дзядулям. Но ўсім тым, хто блізкі вашаму сэрцу, няхай усіх вас добры Бог благаслаўляе. Христос воскрес!
сапраўды воскрес. Пасля сённяшняй літургіі яшчэ можна будзе асвяціць таксама велікодныя стравы, калі будзе такая патрэба. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, Аллилуйя. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спакус і пастак злога духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, якія на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, беззаганное серце Марії, Будь нашим порятунком. святий Архангеле Михайле, Молися за нас. слезы с двору вытирайте, прогоняйте сердце вред, песни радостно спевайте, хай мучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живе, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя, что для Пана варта зброя, камень перешкоды все, не стримає злая воля, цуд, что нам життю несе, знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Бог могутний, Пан натури, що створив земний обшар, вийшов з грому, знищив мури, безсмертний володар. Влада покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Ми заканчиваем нашу трансляцию, супольную молитву. Дякуємо всім тим, хто злучався з нами в этой молитве у Великдень 2020. Христос у воскрес!